Осветоинформаційная група телеканал МКТБ у эфіры навіны час мясцовы ў студыі Юлія Крук і глядзіце сёння. У сферы палітыкі сёння ў Беларусі завяршаецца вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты на мясцовых выбарах. Бацька і сын абвінавачваюцца ў карупцыйных злачынствах. Завершана расследаванне крымінальнай справы ў дачыненні да дырэктара філіяла аграфірма Лебедзева. Эксперыментальны праект з элементамі флешмоба каштоўнасці жыцця школьнікі 10-й гімназіі пазнаюць праз гульню. У сферы палітыкі сёння ў Беларусі завяршаецца вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты на мясцовых выбарах. У рэгіёне сфарміравана больш за 70 участковых камісій, куды ўваходзяць 852 чалавека. Гэта прадстаўнікі ўсіх галін народна-гаспадарчага комплексу раёна, палітычных партый і грамадскіх аб'яднанняў, а таксама людзі іншых слаёў насельніцтва, рабочыя, служачыя, хатнія гаспадыні, ветэраны і тыя, хто зараз часова не працуюць. Амаль 90% членаў участковых камісій маюць вопыт удзелу ў выбарчых кампаніях. Нагадаю, да выбараў застаецца крыху больш за месяц. Ужо заўтра, 9 студзеня, стартуе рэгістрацыя кандыдатаў у дэпутаты. І роўна за месяц да асноўнай даты 18 числа пачнецца самы актыўны этап выбарчай кампаніі агітацыя. У Маладзечанскім рэгіёне ўжо вызначаны месцы для правядзення пікетавання і сустрэч з грамадзянамі. Агітацыя забаронена на аб'ектах чыгуначнага транспарту і бліжэй за 50 метраў ад будынкаў адміністрацыйных устаноў і арганізацый. Арганізаваць сустрэчы патэнцыяльныя дэпутаты і іх давераныя асобы могуць у актавых глядзельных залах устаноў адукацыі, культуры, спорту, а таксама іншых арганізацый раёна па ўзгадненні з кіраўніком. На тэрыторыі участкаў для галасавання вызначаны месцы для размяшчэння агітацыйных друкаваных матэрыялаў. Выбіраць дэпутатаў мясцовых саветаў беларусы будуць 18 лютага. Задачы вызначылі на сумесным пасяджэнні выканкама і раённага савета дэпутатаў, абмеркаваны і зацверджаны прагнозныя паказчыкі сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна на 2018 год. Сярод асноўных напрамкаў павышэнне канкурэнтаздольнасці прадукцыі, захаванне калектываў і стварэнне новых рабочых месцаў. Падрабязнасці ў рэпартажы нашага корэспандэнта. Экспорт тавараў, паслуг і прамыя замежныя інвестыцыі. Вось тыя тры галоўныя паказчыкі, якія сталі асноўным вектарам для рэальнага сектара эканомікі ў годзе наступіўшым. Якасць нашай прадукцыі і харчовай і прамысловай групы задавальняе замежных спажыўцоў, але ўзровень 2013 года пакуль не дасягнуты. Павелічэнне загрузкі вытворчых магутнасцяў, рэалізацыя інвестыцыйных праектаў па тэхнічнаму пераўзбраенню, умацаванне канкурэнтных таварных пазіцый на традыцыйных рынках СНД і Еўрасаюза, пошук новых пакупнікоў. Гэта першачарговыя задачы для кіраўнікоў прадпрыемстваў і арганізацый па знешнеэканамічнай дзейнасці. Особое внимание будет уделяться развитию внешнеэкономических отношений с Китайской Народной Республикой. На выполнение показателя основное влияние оказывает работа трех предприятий Молодеченского района. Это ООО «Велисмит», ОАО «Молодеченский молочный комбинат», совместное предприятие «Минский мебельный центр», удельный вес которых составляет около 60%. Экспорт паслуг у раёне на 60% забяспечваюць аўта і грузаперавозкі. Сваю долю ў гэтым паказчыку маюць таксама санаторыі і будаўнічыя арганізацыі. На Маладзечаншчыне налічваецца 120 суб'ектаў гаспадарання з удзелам замежнага капіталу. Даведзены раёну і тры дадатковыя паказчыкі па вытворчасці валавай прадукцыі сельскагаспадарчага профілю, па рознічным таваразвароце і аб'ёмах будаўніча-монтажных работ. Тут таксама запланаваны не только новые лічбы, але и новые объекты. В 2018 году планируется открыть торговый дом общей площадью 15,5 тысяч квадратных метров, торговый центр 7,5 тысяч квадратных метров по улице Великих Гостиниц 67. Это район Спутника. А также магазин с универсальным ассортиментом в городском поселке Радашкович площадью 450 квадратных метров. Это на базе принадлежащего ранее
універмагу «Райпо». Па-ранейшаму асаблівая ўвага працаўладкаванню насельніцтва і стварэнню новых рабочых месцаў. Тут будзе аказвацца дзейсная падтрымка малому і сярэдняму бізнесу. Як-ніяк, а прыкладна 30% грошай паступае ў казну менавіта ад прадпрымальнікаў. А што тычыцца прадпрыемстваў, то ў пачатку года калектывы па традыцыі абараняюць свае бізнес-планы. Праблем не бывае ў тых, хто працуе на апераджэнне, пастаянна абнаўляе асартымент прадукцыі, знаходзіць і новыя рынкі збыту і магчымасць павышаць зарплату работнікам. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Бацька і сын абвінавачваюцца ў карупцыйных злачынствах. Завершана расследаванне крымінальнай справы ў дачыненні да дырэктара філіяла аграфірма Лебедзева «Рупмінск-Энерга» і яго сына, кіраўніка прыватнага прадпрыемства. Як паведамляюць ва ўпраўленні следчага камітэта па Мінскай вобласці, з мая 2014 па жнівень 2016 года бацька, дзейнічаючы насуперак інтарэсам службы, дапамагаў сыну ў прадпрымальніцкай дзейнасці. Так, праводзячы працэдуры закупкі асноўных сродкаў і тавараў, дырэктар забяспечваў перамогу фермерскай гаспадарцы пад кіраўніцтвам сына. У выніку заключэння такіх здзелак філіялу пастаўляліся тавары па завышаных цэнах і без узгаднення з вышэйстаячай арганізацыяй. Такія супрацьпраўныя дзеянні пацягнулі істотную шкоду дзяржаўным інтарэсам, неабгрунтавана з гаспадарчага абароту «Рупмінск-Энерга» былі затрачаны грошы і неэфектыўна выкарыстаны. Следствам сабраны доказы па 4 эпізодах злачыннай дзейнасці, у выніку якіх службовая асоба нанесла ўрон прадпрыемству на суму больш за 2 мільёнаў рублёў. Забяспечана поўнае пакрыццё шкоды, накладзены арышт на маёмасць на суму каля 3 мільёнаў, у тым ліку на грашовыя сродкі, катэджы і аўтамабілі. Да матэрыялу крымінальнай справы далучанае заключэнне праверак фінансава-гаспадарчай дзейнасці філіяла і фермерскай гаспадаркі, крыміналістычных экспертыз, праведзены вочныя стаўкі, допыты работнікаў і службовых асоб. Дзеянні дырэктара кваліфікаваныя следствам як крадзеж шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі і перавышэння службовых паўнамоцтваў, якое пацягнула цяжкія наступствы. Абвінавачаны знаходзіцца пад хатнім арыштам. Таксама прыцягнуты да крымінальнай адказнасці сын дырэктара. Яму прад'яўлена абвінавачванне ў дапамаганні перавышэння службовых паўнамоцтваў, учыненым за іншай асабістай зацікаўленасцю. У дачыненні да абвінавачанага ўжыта мера стрымання ў выглядзе закладу. Крымінальная справа перададзена пракурору для накіравання ў суд. Маладзечынскім РАУС адшукваецца без вестак зніклая Калюта Валянціна Пятроўна 1975 года нараджэння, якая пражывала па адрасе горад Маладзечна, вуліца Прытыцкага, 2. У 2003 годзе жанчына паехала ў Расійскую Федэрацыю, і да цяперашняга часу яе месцазнаходжанне невядома. Сваякі зніклай спадзяюцца на дапамогу грамадзян. Міліцыя просіць тых, хто ведае што-небудзь пра месцазнаходжанне зніклай, паведаміць у Маладзечынскі РАУС па тэлефонах, пазначаных на экране. Канфідэнцыяльнасць гарантуецца. Больш за 150 тысяч навагодніх дрэў рэалізавалі лясгасы ў святочныя дні. Гэта на 8 тысяч больш у параўнанні з мінулым годам. Як паказвае аналіз продажаў, найбольшай папулярнасцю ў беларусаў карыстаюцца пухнатыя елі. Гэта навагоднія дрэвы ў якасці галоўнага атрыбуту свята выбіраюць 9 з 10 пакупнікоў. Разам з тым, больш як 15 тысяч беларусаў спынілі свой выбар на хвоі. 1500 чалавек набылі навагоднія дрэвы ў катках. Прадукцыя лясгаса ў Мінскай вобласці была прадстаўлена не толькі ў рэгіёнах, але і ў сталіцы. У цэлым па ўсёй краіне лясгасамі была арганізавана праца больш чым 1000 ёлачных базараў. Найбольш нізкія цэны на навагоднія дрэвы адзначаліся традыцыйна ў лясніцтвах. Дарэчы, напярэдадні навагодніх і калядных святаў маладзечынскім лясгасам рэалізавана 5524 навагодніх дрэва. Сацыяльная накіраванасць у свеце рампа, эксперыментальны праект з элементамі флэшмоба. Выпадак у метро – гэта п'еса пра стаўленне моладзі да пажылых людзей. Каштоўнасці жыцця школьнікі пазнаюць праз гульню. Тэатр «Студыя Тэст» 10-й гімназіі ў год 25-годдзя прысваення звання «Узорна» арганізуе серыю сустрэч з выпускнікамі, якія звязалі свой лёс з творчымі прафесіямі ў сферах медыа, культуры і мастацтва.
Той, хто дажны сезон, хаця б раз праехаўся электрычкай да Мінска, ведае адно. Дай Бог, каб знайшоўся ў вагоне хоць адзін з моладзі, хто ступіць месца пенсіянеру. У гарадскіх аўтобусах школьнікі таксама стараюцца часцяком не заўважаць пажылых. Таму свой 32-й тэатральны сезон артысты ўзорнага тэатра студыі «Тэст» пачалі з эксперымента. Гэта сцэнічная мініяцюра з элементамі флешмоба «Выпадак у метро» по пьесе Ольги Зверниной «Старый человек». Особенность этого проекта в том, что он, я бы сказала, социальный проект, потому что до того, как зритель приходит, мы с ним работаем, после того, как зритель закончился показ, после того, как зритель все увидел, мы тоже с ним беседуем. Перед спектаклем мы договариваемся о том, что они должны вести себя так, как будто они сидят в вагоне метро. Но ведь это же флешмоб. На сцэне, як у жыцці, у вагоне метро ніхто не саступае месца пажылой жанчыне, і ў кожнага свае важкія прычыны. Гледачы і акцёры непасрэдныя ўдзельнікі пастаноўкі, таму грань паміж рэальным і віртуальным практычна не адчуваецца. Да таго ж, у любога ёсць права зрабіць свой выбар, прычым так, як чалавек лічыць патрэбным і правільным. Спектакль я смотрю уже во второй раз, мне очень понравились. Актеры выложились на полную. Действительно, можно было почувствовать себя в вагоне метро, как на самом деле, потому что такие ситуации, как неприлично ведут себя люди по отношению к старшим, очень часто случаются. Этим показом мы хотели сказать зрителям, что надо уважать старых людей и тем, кто нуждается в нашей помощи. Сцэнічная мініяцюра займае ўвагу гледачоў не так шмат часу, але дастаткова, каб праблемы сацыяльнага і маральнага плана дапамагчы ўбачыць, як кажуць, і знутры, і звонку. Адбылося ўжо 10 паказаў спектакля, якія ацанілі вучні педагогі 10-й гімназіі і бацькі. Непадзельны інтарэс выклікала прэм'ера у калег па творчым цэху, кіраўнікоў школьных тэатральных калектываў раёна. Напэўна, гэта той выпадак, калі добрая песня можа быць і нешматслоўнай. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Гэта ўсё, пра што мы паспяваем вам расказаць. Новы агляд падзей глядзіце ўжо заўтра, 9 студзеня. Усяго добрага і да сустрэчы.